Бачыш, колькі людзей за ім ідзе? Цяпер яны кажуць, ён можа ўваскрашаць мёртвых. Калі ён папулярнейшы за цябе ды іншых святароў, гэта твой клопат, Накшон. А не Рыма. Але некаторыя называюць яго Ісус Месія, збаўца людзей. Ты дарма хвалюйся. Калі людзі стануць называць яго царом, то пачнецца паўстанне. Ці гэта таксама не клопат Рыма? Гэта слова навек, слова для ўсіх, слова, што вечна жыве. Кніга кніг. Жывая суперкніга, жывая кніга кніг. Жывая суперкніга, жывая кніга кніг. Так, инструменты в машине. Не забудьтесь на колонки и ноты. Поехали! Крыс, ты мусіў быць у бібліятэцы гадзіну таму. Што ты... Крыс вон там! Пусть так, Тони, осторожней только. Не упади. Хэн, Білі? О, тяжкие скрипки. Ну, а дзе сам? Крыс Квантум, што ты робіш? Гізма, разбярыся! Вибачайте, міс, але ці маєте ви пропуск? Ну, Гіз, а ты што робіш? О, важную працу, Джой. Крыс дазволіў мне быць менеджером. Калі твой гурт праходзіць праслухоўванне для мега-шоу «Лепшы гурт свету», становіцца зусім нялёгка быць каралём. Каралём? Каралём чаго? Каралём рок-н-рола, напрыклад. Эх, файна быць каралём. Як суперзорка я мушу трымаць дыстанцыю з другараднымі ўдзельнікамі гурта, разумееш? Трошкі хутчэй, Гізма. Дык вось як. Гізма, максімальную хуткасць. Гізма, чакай! Гізма, стой! Джой, ты пашкадуеш аб гэтым. Таму што я вядомы кароль! Суперкніга! Суперкніга, чакай! Мяне пакажуць па тэлевізары! Я не магу! Гэтым разам я пакажу вам сапраўднага цара, сына Божага. Ішоў робот по бару і рваў капусту лебяду. Апомніся, Гіз. Скажы, дзе мы знаходзімся? Мае сенсоры кажуць, мы ў Віфаніі, маленькім горадзе бліз Єрусаліма. Першае стагоддзе. І, здаецца, нехта сабраў вялізны натоўп. Вось, паслухайце. Так, падыходзьце. Мой сябар і настаўнік Ісус, Месія. Што такое месія? Па маёй інфармацыі, месія на яўрэйскай мове значыць абраны, памазаны самім Богам, той, каму наканавана стаць найвялікшым царом. Ну што ж, калі ён мае дачыненне да каралёў, значыць, ён адзін з нас. Адзін з вас? Вярніся на зямлю. Мы ў старажытным Єрусаліме і нікога ў горадзе не ведаем. Зараз я праверу, хто ёсць хто. Па дадзеных сканераў той чалавек Сымон Пётр. Ён вучань Ісуса Назараніна. А Ісус у хуткім часе праславіцца на цэлы свет. Супер! Хадзем! Калі я паглядзеў пад ногі, то зразумеў, што мяне нічога не трымае, і я іду па вадзе. Дазволь дапамагчы, Пётр. О, дзякуй. Няма за што.
І тады Ісус працягнуў руку і выцягнуў мяне. Я стаяў побач з ім, босы. Проста стаяў на вадзе. Правда, на воде? Імаверна! Прыходзьце паслухаць ягонае слова. У ім нашае збаўленне. Вядзі нас, Пётр. І не хвалюйся. Мае людзі панясуць усе твае кашы. Я хачу сустрэцца з тым, хто па вадзе ходзіць. А я хочу, каб ты праваліў прыслухоўванне і стаў самім сабой. Хадзем, пазнаёмлю вас з іншымі вучнямі. Мы ўсе добрыя сябры. Гэта не той, што ён сказаў. Я быў там. Гэта няправда. Ісус сказаў гэта мне. Мой не такія добрыя яны сябры. Ян і брат ягоны прасілі Ісуса пасадзіць іх на пачэсныя месцы, калі ён стане царом. Чаму мы не можам заняць пачэсныя месцы? Ёсць больш вартыя вучні, якія разумеюць патрэбы цара і ўладара. Юда правільна кажа. Чаму ты, Ян? Чаму б не мне заняць пачэснае месца? Ты праўда хочаш, каб я адказаў табе, Пётр, што патануў бы камень? Прынамсі, я паспрабаваў. А дзе была твая вера, калі Ісус запытваў? У чым ты мяне вінаваціш? Ён ідзе. Вітаю, Джой і Гізма. Дзякуй, што прынеслі ежу. Ён ведае мяне. Ісус ведае маё імя. Хто хоча між вамі большым быць, хай будзе вам слугою. Бо сын чалавечы не прыйшоў, каб яму служылі, а каб паслужыць і аддаць душу сваю як выкуп за многіх. Ідзіце, заўтра мы скіруемся ў Єрусалім. Юда, гэта цудоўна. Трэба вітаць гучней. Хутка ён стане іхнім царом. Асанна на вышынях! Нягожа Ісусу ехаць на асліцы. Цар ездзіць на кані. Усё не так. Калі ён збіраецца стаць іхнім царом, мусіць паводзіцца па-царску. Барух хаба! Увага усім! Просьба не мітусіцца. Часу на аўтографы будзе дастаткова. Гіз, што ты робіш? Кантраляваць натоўп – частка маёй працы. А гэта добрая практыка для мяне, будучы рок-зоркі. Барух хаба башем Адонай! Ён узбуджае народ такім урачыстым уездам у горад. Я бачыў натоўпы паболей. Глядзі, як яны махаюць пальмавымі галінкамі, сімвалам героя-пераможца. Ці гатовы Рым схіліцца перад Ісусам-пераможцам, а не перад Цэзарам? Ісус Назаранін, супакой натоўп зараз жа. Ты парушаеш грамадскі парадак. Кажу вам, што калі яны змоўкнуць, дык тады камяні загалосяць. Выдатна! Сапраўдную зорку не спыніць! Вітаем цара! Юда, ты ведаеш гэта па-за межамі дазволенага. Ён ідзе ў храм. Хутка ўсе сціхнуць.
чаму яны прадаюць жывёлу ў храме? У храме звычайна знаходзяцца некалькі гандляроў, якія прадаюць жывёлу для ахвяры і мянялы, якія грошы вандроўнікаў мяняюць на мясцовыя. Цікава, а дзе Ян з Юдам? Мы меліся сустрэцца з імі тут. Дом мой домом молитвы будзе названы для ўсіх народаў. Так. А вы зрабілі яго пячорай разбойнікаў. Вы чулі? Паглядзіце. О, не! Якая дёрзкасць! Я гэтага проста так не пакіну. Кіс, хадзем. Нешта няладнае робіцца. Настаўнік, такія дзеянні прыцягнуць непатрэбную нам увагу. Трэба ісці. У мяне амаль не засталося часу, а столькі яшчэ трэба зрабіць. Кажу табе, Ісус учыніў у храме бунт. Прыйдзеш і ўбачыш на свае вочы. Я ўбачу тое, што ўбачу. Крыс, мяркуеш, яны арыштуюць Ісуса? Не ведаю. Адцягнем іх увагу і папярэдзім вучняў. Кіс, ты здолееш падняць нас у паветра? Так. Вітаю на борті Хізма Авіа. Готовы, Кіс? На 3. Я не люблю выхваляцца, але гэтых мы з табой слаўна ухуталі. Забярыся гэта ад Ды мяне. Што гэта такое? Юда! Пётр! А, Крыс, дзе ты быў? Пазней раскажу. Рымская ахова ідзе сюды. І, здаецца, яны маюцца арыштаваць Ісуса. Казаў жа, мы ўсё не так робім. У іх няма падстаў для арышту. Ісус навучае і служыць людзям. Ён стаміўся, Пётр, і жадае наведаць Марту ў Віфаніі, крыху адпачыць. Дык, гэта ты называеш бунтам, Нахшон, а? Не назаляй мне болей. Мар'янус! Спыніся, жанчына. Ты марнуеш дарагі алей. Лепш прадай і раздай грошы убогім. Пакіньце яе. Яна захавала яго на дзень пахавання майго. Бо убогіх заўсёды маеце з сабою, а мяне не заўсёды. Пра што ён кажа?
Я рады, что ты поделяешь мое меркование. Кольки ты мне заплатишь? 30 сребреников. Калі ты аддасі нам Ісуса. Калі прыйдзе час. Гізма, а цяпер ты што прыдумаў? О, наняў мясцовых папарацы, каб зрабіць фота крыса з Ісусам. Гэта падвысіць ягоны рэйтынг у прэсе. Гізма, камеры тут яшчэ не вынайшлі. Так, але яны могуць намаляваць партрэт. Адпусці іх хутчэй. Добра, хлопцы, разыходзімся. Крыс, ты можаш прынесці мне місу з вадой і рушнік? Вядома, у міг будзе зроблена. Джой, Ісус просіць місу вады і рушнік. Прынясі. Ну, я дык прынясу. А ты чым заняты, крыс? Мы такім не займаемся, так, Ісус? Для гэтага ёсць іншыя. О, ты так нічому і не навучыўся. О, не! Гэта я... Ох, я ўсё сапсаваў. Не царская гэта справа. Слугі мыюць на многі павяртанні дамоў, а не той, хто стане царом. Разумею цябе. Сапраўдныя зоркі так сябе не... Маю на ўвазе цары, мусяць... Чаму ён гэта робіць? Не абмыеш ног маіх вавек. Калі не абмыю цябе, не маеш долі са мною. Господи, не толькі ногі мае, але рукі і галаву. Абмытаму трэба толькі ногі ўмыць, бо чысты ўвесь. Вы клічыце мяне настаўнік і Господ, і слушна кажаце, бо гэта я і ёсць. Дык калі я, Господ і настаўнік, абмыў вашыя ногі, дык і вы павінны абмываць ногі адзін аднаму. Бо я даў вам прыклад, каб як я зрабіў вам, і вы рабілі. Крыс, ты ў парадку? Неўзабаве ён стане царом. Ён суперзорка. Падумай, усе бачаць, які Ісус цудоўны. Але ён там сядзіць і абмывае ногі людзям. Сапраўды кажу вам, што адзін з вас выдасць мяне. Ніколі не здраджу. Што робіш, рабі хутчэй. Юда, ты куды ідзеш? Ісус паслаў цябе па нешта. Мы дапаможам. Праўда, мы... Гэта ёсць цела маё, якое за вас аддаецца. Гэта выконвайце на ўспамін пра мяне. Піце з яго ўсе, бо гэта ёсць кроў мая новага запавету, якая праліваецца за многіх дзеля адпушчэння грахоў. Што такое, крыс? Я не ведаю нічога. Не, відавочна, нешта здарылася. Пэўна, я думаў, што я такі важны,
паводзіўся бы суперзорка, разумееш? Ты зорка, крыс! І ты выйграеш конкурс найлепшых гуртоў свету. Але самы знакаміты чалавек у свеце Ісус. І ўсё, чаго ён хоча, гэта служыць людзям і навучыць нас любові. Я зусім няправільна разумеў папулярнасць. Яна не для мяне, але для ўсіх іншых. Крыс? Здаецца, мы вяртаемся. Ойча, не прашу, каб ты ўзяў іх са свету, а каб захаваў іх ад злога. Вось дзень, што Господ стварыў. Усцешымся і ўзрадуемся з ім. Джой, даруй, што я дрэнна сябе паводзіў. Так, усё ж нечаму ты навучыўся ў Ісуса. Гізма, я дрэнна ставіўся і да цябе, камандаваў. Ты прабачыш мне? Ну, так. Але ці значыць гэта, што я не магу болей камандаваць іншымі ад твайго імя? Ты ўсё правільна зразумеў, Гіз. Ад сёння мы спачатку думаем пра свайго бліжняга. Вой, ледзь не забыў! Мой гурт! Добра. Гей, Уилл, дазволь дапамагчы. Дзякуй, крыс. А нічога, што я не адчуваю рук. Жартую, жартую. Хлопцы, наш крыс вярнуўся. Ніякай зорнай хваробы. Супер, нарэшце! Вось як паводзяцца сапраўдныя суперзоркі. Ісус памёр, ты на крыжы, і зноў воскрос, каб я мог жыць. Мяне прабач, мой грэх даруй, прыйдзі, мой збаўца, Господ мой. Обнові, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Обнови, измени меня, допоможи жить для тебя. Жить для тебя, жить для тебя. Иисус помер, ты на крыжи, и снова воскрос, каб я мог жить. Мяне прабач, мой грех даруй, прийди, мой збаўца, Господ мой. Обнови, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Обнови, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Хочу жить для тебя, хочу жить для тебя.